Славамір Мэнсон называе Яраслава Качынскага палітычным гангстарам і атакуе ПіС. Што адбываецца? У Польшчы ўсё больш злачынстваў супраць мігрантаў. Гэта новы выпуск падкаста зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы абмяркоўваем, што адбываецца ў польскай палітыцы. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Першая вялікая тэма стычка канфедэрацыі і права і справядлівасці. Давай распавядзем, з чаго ўсё пачалося. Добрый день, сябры. У мінулую пятніцу Ярослав Качынскі выступіў з вялікай прэс-канферэнцыі, на якой абвесціў пра тое, што прапануе канфедэрацыі падпісаць польскую дэкларацыю. Гэта такі дакумент, які можна сказаць нейкай рамачнай праграмай правых палітычных партый Польшчы у мэтах нібыта сумесных дзеянняў на палітычнай сцэне. Агулам гэтая дэкларацыя складаецца з 10 пунктаў, сярод якіх варта выдзеліць як мінімум дзве. Перадусім гэта першы пункт, то бок ніякага супрацоўніцтва і ніякіх саюзаў з Дональдам Тускам. Менавіта вакол гэтага пункта перадусім пачаліся ўсе спрэчкі і сваркі. І асабліва маю ўвагу звярнуў яшчэ таксама і апошні пункт, які гучыць наступным чынам. Кватэра не таварам, а правам. А чаму менавіта ён звярнуў маю ўвагу адразу, калі я прачытаў гэтую дэкларацыю? Бо гэта лозунг левіцы, то бок левых польскіх партый. Гаворка ў ім ідзе пра тое, што рынак жылля павінен быць рэгуляваны дзяржавай, каб як мага больш людзей мелі доступ да больш таннага жылля, і каб людзі маглі набываць сабе кватэры. А мы ўсе ведаем, які вялікі крызіс на рынку нерухомасцяў трывае ў Польшчы ўжо апошнія як мінімум некалькі гадоў. А цяпер, калі мы вернемся да першага пункта, то вось менавіта ён выклікаў найбольшую раздражнёнасць з боку палітыкаў канфедэрацыі. І, канешне, перадусім Славаміра Мэнсона. Славамір Мэнсон некалькі дзён пазней апублікаваў на сваім YouTube-канале відэа, дзе вельмі моцна раскрытыкаваў агулам гэтую дэкларацыю. І, канешне ж, гэта першы пункт. Чаму так моцна загрыўся Славамір Мэнсон? Бо ён пабачыў у гэтым, скажем так, такі падвох. Так што нібыта такім чынам Ярослав Качынскі спрабуе паказаць, што прынамсі узбудзіць падазрэнні, што Славамір Мэнсон можа нават навязаць нейкую супрацу з лідарам партыі грамадзянская платформа. Славамір Мэнсон вельмі моцна праехаўся па Яраславе Качынскім, узгадаў тое, што Ярослав Качынскі і ўвогуле партыя права і справядлівасць не з'яўляецца найлепшым магчымым кааліцыянтам. Усе папярэднія кааліцыянты права і справядлівасці даволі дрэнна скончылі. І тут Славамір Мэнсон пералічыў проста паіменна. Гэта быў Анджэй Лепер, гэта некалі быў лідар партыі польская самаабарона, якая кіравала Польшай разам з правам і справядлівасцю ў 2005-2007 гадах. У выніку права і справядлівасць самаабарону проста знішчыла, а Анджэй Лепер некалькі гадоў пазней скончыў жыццё самагубствам. Гэта таксама і Роман Гертах, чалавек, які апошнім часам даволі часта быў у нашым падкасце. У тыя ж самыя гады, у той жа самай кааліцыі ён быў лідарам партыі Ліга польскіх родзін, то бок Ліга польскіх сямей. Партыя таксама была знішчана. Роман Гертах пазбавіўся ўлады ў сваёй партыі, вылецеў з палітыкі на даволі шмат гадоў і вось вярнуўся ў актыўную палітыку пасля выбараў у 23-м годзе. Адзінае што, ужо як член фракцыі грамадзянская платформа. І стаўся чалавекам, які вельмі моцна ненавідзіць Ярослава Качынскага і ўвогуле партыю права і справядлівасць. Дарэчы, таксама сярод вось гэтых людзей, якія страцілі вельмі шмат па выніках супрацоўніцтва з Ярославам Качынскім, варта ўзгадаць, канешне, Збігнева Зёбра, партыя якога таксама была проста праглынутая правам і справядлівасцю. І Ярослав Говін, у яго была невялікая партыя «Паразумение». Ён, уласна, кіраваў Польшчай вось у папярэднюю кадэнцыю праз нейкі час разам з Ярославам Качынскім. У выніку, праз тое, што Ярослав Говін выказаў супраціў супраць спробы арганізацыі выбараў у канвертах у 2020 годзе,
Ён быў таксама проста знішчаны ў палітычным сэнсе. Нават хадзілі чуткі, што ён патрапіў у псіятрычны шпіталь. І цяпер гэта проста дзядуля, які вось ходзіць па Варшаве з пакецікам з бедронкі. Дык вось, Славімір Мэнсон падкрэсліў, што вось такім, што ўсё гэта паказвае на тое, што Яраслаў Качынскі гэта проста, і тут цытата, палітычны гангстар, што ён не здольны шанаваць сваіх партнёраў, што ён заўсёды дзейнічае з пазіцыі моцнай рукі, з пазіцыі старэйшага брата. Ну, яно, дарэчы, і не дзіўна, так, бо мы ўсе разумеем, што большая партія заўсёды будзе дамінаваць. Так, адзінае, што Права і справядлівасць звычайна гэта робіць у такім даволі агрэсіўным стылі. І вось з гэтага моманту пачалася ўжо такая актыўная фаза спрэчкі паміж канфедэрацыяй і Правай і справядлівасці. І тут вось яшчэ пазначу адну рэч. Калі мы рабілі выбарчы вечар на першы тур выбараў, то я тогда сказаў, што я віншую канфедэрацыю з вельмі добрым вынікам, але канфедэрацыя мусіць быць проста неверагодна асцярожнай. Бо Права і справядлівасць дакладна будзе спрабаваць гуляць на аслабленне канфедэрацыі, спрабаваць уцягнуць Славіміра Мэнсона ў нейкую гульню Яраслава Качынскага. Там быў яшчэ пункт пра тое, што не павінна быць ніякай супрацы з пуцінскай Расіяй, напрыклад. І там было не для нелегальнай міграцыі і так для дэпартацыі. Славімір Мэнсон на абодва гэтыя пункты таксама адрэагаваў негатыўна. Пра міграцыю ён проста сказаў, што вось клёва, што піс кажа пра нелегальную міграцыю, а сам напускаў кучу людзей з краінаў там 26-го сусвета, і зараз праз гэта Польшча мае праблемы. Але мы пра гэта яшчэ пагаворым. Што табе яшчэ вось кінулася ў вочы, што ты лічыш важна абмеркаваць, калі мы пяройдзем ужо да рэакцыі піс на такі разбор ад Славіміра Мэнсона? Не, наогул хачу сказаць, што гэта ўвогуле так майстарская пастка на канфедэрацыю, такі капкан, пастаўлены Яраславам Качынскім. Бо гэта прыкладна вось той варыянт, што абодва рашэнні для канфедэрацыі, ці падпісаць, ці не падпісаць, абодва рашэнні яны дрэнныя. Бо калі падпішаш, то так, ты становішся сатэлітам Права і справядлівасці, такім ужо васальным сатэлітам з подпісю, з паперачкам. З іншага боку, калі ты не падпішаш, то гэта нібыта азначае, што ты і за супрацу з Тускам, і за супрацу з пуцінскай Расіяй, і супраць увогуле таго, каб у людзей былі кватэры, і гэтак далей, па кожным пункце. Таму для мяне рэакцыя канфедэрацыі абсолютна зразумелая. Так? І пры гэтым увогуле, што цікава, так, што Яраслаў Качынскі фактычна выкарыстаў метад канфедэрацыі, бо мы ўсе добра памятаем, як Славімір Мэнсон запрашаў Карля Наўроцкага і Рафала Часкоўскага перад другім турам выбараў у Торыне, у сваю студыю, каб у прамым эфіры падпісаць торынскую дэкларацыю. І Карл Наўроцкі ўсё падпісаў, амаль што ўвогуле не абмяркоўваючы канкрэтныя пункты. Слухай, гэта, дарэчы, цікавы момант. Калі яны ўзаемна падпішуць дэкларацыі, то ці будзе якая выключае якую, якая важнейшая? Бо яны ж супярэчаць адно аднаму. Канечне, яны супярэчаць. Па-першае, мне вельмі цікавы вось менавіта апошні пункт, бо гэта абсалютна левы лозунг. Вось, і, дарэчы, рэакцыя палітыкаў, розных палітыкаў з канфедэрацыі і агулам з асяроддзя вось лібертарыянцаў, так, польскіх, бо гэта не толькі канфедэрацыя, была вельмі нервовая, бо гэты апошні пункт, ён супярэчыць законам вольнага рынку. І, дарэчы, правыя сілы, вось менавіта такія правыя сілы, я не кажу пра права і справядлівасць у гэтым выпадку, заўсёды вось менавіта гэты левы лозунг вельмі моцна крытыкавалі. Вось, бо гэта азначае ўмяшальніцтва дзяржавы у рыначныя адносіны. Так? Вось, таму, скажем так, гэта цікава, вельмі цікава, як гэта скончыцца. Мне насамрэч крыху забаўна, што шмат хто ўжо думае, што вось гэты саюз, піс і канфедэрацыя, што ён ўжо нібыта існуе, так, і нават каментуючы тое, як могуць развівацца адносіны на польскай палітычнай сцэне у найбліжэйшыя гады, ужо адразу кажуць піс і канфедэрацыя, так, што нібыта гэта ўжо ёсць. Хаця насамрэч, гэтага яшчэ абсалютна няма. Так, мы бачым, што гэта быццам бы толькі аддаляецца. Апошняе, што хацеў дадаць да гэтых пунктаў, што дзесьці пацірае рукі Адрыан Занберг, калі бачыць, што мяшканне гэта права, а не тавар. Вось, і
Ужо магчыма, мы пабачым кааліцыю разам і піс. Дарэчы, разам і піс у сваіх менавіта эканамічных поглядах яны абсалютна блізкія. Вось яны амаль што як блізняты насамрэч. Вучыце польскую мову ў школе польскім і так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Як я бачу развіццё гэтага канфлікту, вось дэкларацыя, потым відэа, але потым пачынае бурліць ужо ў соцсеткі X/Твітары праз адну падзею. ПіС абвяшчае марш супраць нелегальнай міграцыі. Дарэчы, аж на кастрычнік, падаецца. 15, здаецца, кастрычніка? Не, так. Нешта такое, так. І на гэта рэагуе, зразумела, Славмір Мэнсон. Ён кажа, што цікава, што ПіС супраць нелегальнай міграцыі, а увогуле праблема Польшчы ў тым, што ўвогуле ёсць міграцыя. На гэта нечакана, ну, для мяне, рэагуе Przemysław Czarnek і кажа, што ён будзе распавядаць выбаршчыкам канфедэрацыі, што Польшчы міграцыя патрэбна. І гэта для мяне вось такі другі раунд гэтай канфрантацыі і на блізкай, зразумела для нас тэме. Давай вось гэта абмяркуем. Дзе тут паходзіць вось гэты вадараздзел паміж партыямі? Ну, насамрэч, пытанне міграцыі гэта ідэальная карта і для аднаго боку, і для другога. Так, бо з аднаго боку партыя права і справядлівасць яна мае абмежаваны давер у гэтым пытанні, вось праз тое, што менавіта падчас кіравання права і справядлівасці і яшчэ да вайны паміж Украінай з Расіяй Польшчу прыехала ўжо вялікая колькасць мігрантаў, пры гэтым з усяго свету насамрэч. Напрыклад, вялікая хваля мігрантаў з Індыі пачала прыязджаць прыкладна ў 2017 годзе. То бок яшчэ за шмат гадоў да і візавага скандалу, да вайны в Украіне. А пры гэтым, напрыклад, калі гаворка пра канфедэрацыю, таксама нашы гледачы, вось якія, напрыклад, выбаршчыкі канфедэрацыі, падтрымліваюць канфедэрацыю, шмат разоў падкрэслівалі нават у адказах у каментарах, што не, гаворка ніколі не ідзе пра беларусаў, пра украінцаў, гаворка ўвогуле не ідзе пра легальных мігрантаў. Не, гаворка ўжо даўно ідзе і пра легальных мігрантаў. Вось, адзінае, што ёсць пэўныя разбежнасці. Я ўвогуле адчуваю, што канфедэрацыі вельмі цяжка выстраіць вельмі лагічны ланцужок, вось менавіта па падыходзе да легальнай міграцыі. Лідары вось на высокім узроўні канфедэрацыі кажуць і стараюцца, прынамсі, падкрэсліваць, што гаворка ідзе пра мігрантаў з культурна чужых краін. Ну, вядома, Паўднёвая Азія, Афрыка і гэтак далей. Але белыя, славяне, хрысціяне, калі ласачка, так? Адначасова з гэтым. Я раю ўсім паглядзець выступы, напрыклад, розных людзей падчас вось тых пратэстаў, якія нядаўна адбываліся па ўсёй Польшчы, і там былі розныя лакальныя дзеячы канфедэрацыі, якія выступалі, напрыклад, на гэтых мітынгах. Там ужо гаворка ішла ўвогуле пра ўсіх мігрантаў вельмі часта. Ось, таксама варта было паглядзець на тыя лозунгі, якія былі, на тыя крычалкі, якія былі. І што ніхто на гэтых пратэстах з арганізатараў не сказаў нічога супраць. Лозунгаў тыпу «White Power», таксама увогуле пра ўсіх мігрантаў былі таксама лозунгі. Слухай, ну тут вось цікавы момант. Мы з табой таксама размаўлялі пра тое ў адным з мінулых выпускаў, што Польшчы патрэбныя мігранты і што гэту праблему трэба будзе неяк вырашаць. Бо мы нават наўпрост казалі пра ПіС, што яны павінны разумець, што ім патрэбныя мігранты, але зараз яны так разыгрываюць гэтую антымігранцкую карту. І вось што мы бачым. Літаральна праз тыдзень ці два Przemysław Czarnek ужо выступае ў медыа, а ён важны чалавек у ПіС. Адзін з найважнейшых людзей. Так, што Польшча, ну, не такі важны, як Ярослав Качынскі, зразумела, але што Польшча патрабуе мігрантаў. І вось гэта такі разварот, ці гэта адстройка ад канфедэрацыі. Вось на твой погляд, што гэта? Права і справядлівасць кіравала Польшай 8 гадоў. І права і справядлівасць выдатна разумее сітуацыю. Ось. Я не ведаю, ці ў канфедэрацыі дакладна таксама разумеюць. Я там бачу, хутчэй, за ўсё такі крыху, на мой погляд, усё ж такі, прабачце, глупы цынізм. Здарэнні апошніх вось дзён і тыдняў паказваюць, што сітуацыя ўжо даходзіць да такога накалу, што сапраўды вельмі хутка можна дачакацца, што мігранты памахаюць ручкай, ось, і скажуць, ну, бывайце. Дастаткова, каб, напрыклад, тыя ж самыя палітыкі канфедэрацыі размаўлялі з буйнымі прадпрымальнікамі, з буйнымі фірмамі.
так, якія прымаюць ну, вялікую колькасць людзей да працы. Ось, а што яны на гэты конт ім скажуць? Атрымліваецца так, што прямо зараз сітуацыя такая, што канфедэрацыя выступае быццам бы супраць усіх мігрантаў, а піс спрабуе ад гэтага дыстанцавацца і кажа толькі пра тых самых нейкіх злых, незразумелых, нелегальных мігрантаў і абвясціла нават марш супраць іх. Давай зараз крыху яшчэ ўзгадаем рэакцыю палітыкаў піс на вось такія словы Саламіра Мэнсена, а потым пяройдзем вось пра злачынствы супраць мігрантаў, якія сталі ну неяк асабліва частымі ў апошні час. Ну, калі гаворка пра рэакцыю, то, канечне ж, рэакцыя была вельмі нервовай. Ось, акрамя Пчымслава Чарнка, які так даволі моцна прайшоўся, але ў больш-менш ветлівай форме ўсё ж такі па канфедэрацыі па словах Славаміра Мэнсена, то некаторыя іншыя палітыкі дазволілі сабе так, ну, скажем так, крыху больш жорстка выказацца на гэты конт. Ось і сярод іх там быў Радаслаў Фогель, гэта вось такі малады яскравы палітык партыі права і справядлівасці. Дарэчы, гэта ён вядзе твітер Ярослава Качынскага. А таму, калі вы думаеце, што гэта піша сам Ярослав Качынскі, то, канечне ж, не. Ось, ну і Вальдэмар Буда, напрыклад, это вось таксама прадстаўнік вельмі маладога пакалення палітыкаў права і справядлівасці. Яны дазволілі сабе ўжо такі больш цвёрдыя і рашучыя выразы, так, у стасунку да слова Славаміра Мэнсена. Яно не дзіўна для партыі права і справядлівасць, якая з'яўляецца ўсё ж такі такой партыяй правадырскага тыпу, так, дзе ўсё круціцца менавіта толькі вакол асобы Ярослава Качынскага, і ён менавіта ў партыі мае статус такога полубога. Ударылі ў святое. Што будзе далей, канечне, час пакажа, бо заўсёды можа быць так, што ну, пасварацца, пагуляюцца, вось, скажем так, у такія спрэчкі, а ў выніку пасля так ці інакш будуць там супрацоўнічаць. Ну і яно натуральна, так? Хаця, ось, дарэчы, усе кажуць пра тое, што вось найбольш верагодным з'яўляецца саюз права і справядлівасці канфедэрацыі, але ну, варта не забываць, што другі саюз, іншы, супрацьлеглы, яго таксама выключаць нельга. Можна ўявіць сабе такую сітуацыю, што канфедэрацыя, напрыклад, ці то спужаецца, ці проста вырашыць, што не хоча, напрыклад, супрацоўнічаць з правам і справядлівасцю ў сэнсе такім, каб ствараць урад. Тым больш, што канфедэрацыя ўсё ж такі складаецца з двух вялікіх целаў, так? Гэта рух народовы Кшыштафа Босака і Нова надзея, то бок лібертарыянцы Славаміра Мэнсена. Так вось, гэтая новая надзея, так мэнсановцы, як іх называюць у палітычным дыскурсе, яны найбліжэй за ўсіх да цэнтра. А ў той жа час варта памятаць, што грамадзянская кааліцыя — гэта партыя, скажем так, безідэйная. Яны даволі эластычныя. Да таго ж не можна выключыць, напрыклад, што да таго моманту Дональд Туск стаміцца ўжо настолькі, што скажа: я стаміўся, я ўхажу. І, напрыклад, будзе нехта новы, нейкі новы лідар. Да таго ж ёсць яшчэ партыя ПСЛ, якая таксама ўсё ж такі правацэнтрысцкая. Цалкам магчыма, што, напрыклад, па выніках наступных выбараў, якія там адбудуцца праз нейкі час, максімальна ў 27 годзе, расклад у новым сейме можа быць такі, што вось галасоў гэтых трох партый хопіць, каб стварыць нейкі ўрад і неяк там дамовіцца. Канечне, гэтая кааліцыя будзе вельмі нестабільнай і ну, здаецца, што мы ўвайшлі ў перыяд нестабільных кааліцый у Польшчы, ось, як сённяшняя, напрыклад. Але паглядзім, такога выключаць нельга. Ярослаў Качынскі таксама гэтага вельмі асцерагаецца. Для мяне цікава тут, што Славамір Мэнсэн сапраўды так вельмі адпорна сябе вядзе. Ён да апошняга адстойвае сваю партыю, адстойвае сваю незалежнасць. І наколькі я разумею, таксама што чуў з розных там экспертаў, журналістаў, піс баіцца, што па выніках выбараў парламенцкіх наступных, ну, і не проста баіцца, гэта вельмі верагодны сцэнар, што ўсё будзе залежаць ад вырашэння канфедэрацыі. І яны вось баяцца гэтага сцэнара. Яны хочуць зрабіць так, каб ці паглынуць канфедэрацыю, ці максімальна маргіналізаваць яе, каб таксама забраць іх галасы нейкім чынам. Забраць уладу у свае рукі. Вось распавядзі пра гэты сцэнар. Наколькі ён верагодны, што піс можа вярнуцца да ўлады адзін? Ну, насамрэч, я таксама ўжо ў нашым падкасці казаў, што мэта Ярослава Качынскага не кааліцыйны ўрад.
Гэта яго амаль што ўвогуле не цікавіць насамрэч. Вось. Мэта ў яго адна кіраваць Польшай самастойна, так як гэта было з 2015 па 2023 год. Яно і не дзіўна, бо ў цябе у такім выпадку у права і справядлівасці была б проста абсалютная ўлада, і Ярослаў Качынскі мог бы спакойна рэалізаваць вось гэты праект чацвёртай Рэчы Паспалітай і пабудаваць новую палітычную сістэму, якая вельмі моцна нагадвала орбанаўскую Венгрыю. Ну, бо так прыкладна выглядае вось гэты праект чацвёртай Рэчы Паспалітай. А такога сцэнара выключаць нельга. Ўсё залежыць у вялікай ступені ад таго, якія будуць вынікі наступных выбараў. Мы не ведаем, што будзе праз там паўгады, год ці два, як будзе выглядаць падтрымка тых ці іншых партый. Але тое, што права і справядлівасць увесь гэты час будзе дакладна, прынамсі намагацца працаваць на аслабленне канфедэрацыі, гэта абсалютны факт. Бо чым сільнейшая, мацнейшая канфедэрацыя, тым гэта горш для права і справядлівасці. Окей, яшчэ будзем назіраць за гэтым сторілайнам і да саміх выбараў, яшчэ пасля, зразумела. Давай перайдзем да тэмы мігрантаў і злачынстваў супраць мігрантаў, бо неяк яны сталі вельмі часцяком пападаць у навіны. Што, напэўна, мяне больш за ўсё ўразіла за апошнія дні, гэта як злачынцы напалі з мачэта на, мне падаецца, кебабную, якую трымае іностранец. Просто варта распавесці пра парачку момантаў. І зноў жа пра тое, што гаворка ўжо абсалютна не ідзе толькі пра нелегальных мігрантаў. Вось як Макс сказаў, у адным з гарадоў, я, прабачце, не памятаю і не маю дзе зараз падглядзець, так была атака вось на кебабную, якую, здаецца, трымалі грамадзяне ці то Турцыі, ці нейкай іншай краіны. Ну, крацей, гэта не настолькі зараз важна. Але, як вы бачыце, сітуацыя даходзіць да таго, што ўжо пачынаюцца фізічныя атакі. У дадатку з ужываннем вельмі небяспечных прадметаў. Акрамя таго, варта ўзгадаць, што там прыкладна тыдзень таму ці крыху больш, таксама ў нейкім невялічкім гарадку ў Польшчы футбольны трэнер мясцовай футбольнай каманды, чарнаскуры, у гэтым гарадочку быў моцна пабіты. Проста праз колер сваёй скуры. Так. То бок, як вы разумееце, сітуацыя сапраўды даходзіць вось да нейкіх такіх ўжо крытычных межаў, так, пасля якіх пачынаюцца пагромы. Я вельмі спадзяюся, што да пагромаў не дойдзе, але, ну, на жаль, бачна, што палітыкі працягваюць гэтай тэмай карыстацца, і іхнія дадзеныя, якія яны выцягнулі з даследаванняў, якія яны робяць пад ужо наступныя выбары, ім відавочна выйшла, што вось гэтая тэма з'яўляецца найлепшым палівам, і каб будаваць палітычны капітал. Канечне ж, пытанне пра адказнасць палітыкаў, але палітыкі, на жаль, безадказныя, і гэта тычыцца не толькі ў Польшчы. На жаль, можна спадзявацца, што гэтая тэма далей будзе ў топе. Таму вось такія выпадкі, як ужо фізічныя атакі насамрэч на мігрантаў. То бок вы разумееце, што сітуацыя ідзе ў такі бок, што карычневенькая разліваецца паволі па Польшчы. І наступствы гэтага, на жаль, могуць быць сур'ёзныя. Я б дадаў яшчэ такі момант, што з аднаго боку мы сапраўды бачым больш злачынстваў у бок мігрантаў, супраць мігрантаў. З іншага боку можна пабачыць у медыях, у сацыяльных сетках і такую контрвалну, калі інфлюэнсеры, проста звычайныя людзі запісваюць, не ведаю, відэа супраць вось такога антымігранцкага вар'яцтва, можна сказаць. Самы папулярны, напэўна, шаблон гэта тое, што ты супраць мігрантаў, калі ты ходзіш на манікюр да ўкраінкі, ходзіш у кебаб да турка, а вязе цябе у таксоўцы, не ведаю, індус, беларус, армянін ці хто заўгодна яшчэ, і твой калега на працы таксама прыехаў з Беларусі. Такая вална таксама ёсць. Мяне асабіста яна радуе, бо гэта проста азначае, што ёсць адэкватныя людзі, якія не паддаюцца на вось такія палітычныя гульні, можна сказаць. На жаль, бок зразумела, што з аднаго боку гэта лёсы людзей, і тут палітыкам сапраўды, як ты кажаш, не хапае адказнасці, каб проста не раскручваць гэта ўсё, каб бачыць людзей за гэтымі ўсімі гісторыямі, бо сапраўды можна 200 раз казаць, што усе мігранты злачынцы, праз іх усе праблемы Польшчы, а потым здзіўляцца, што хтосьці нападае на мігрантаў. Чаму?
З аднаго боку, не хочацца сказаць, што вось Польшча скацілася, ўсё дрэнна, але сапраўды тэндэнцыі вельмі недобрыя. Вось і з гэтым трэба нешта рабіць. Ну, паглядзім, як яно будзе далей. Ось, пакуль палітыкі гэтым карыстаюцца, то само сабой яно не скончыцца. Павінны скончыць палітыкі. Першае. Ось тады грамадства таксама супакоіцца, і гэтыя настроі пачнуць насамрэч адразу паволі выгасаць. Ось. Але пакуль гэтага не бачна. На жаль, можа здарыцца трагедыя. Ось я вельмі спадзяюся, што так не будзе, але бачна, як вось на працягу нават там даслоўна месяца двух накал вакол гэтага пытання ўвесь час нарастае і ўжо даходзіць вось да атакаў з ужычам так мачэт. Так, то бок это ўжо ну сапраўды прабачце, гэта ўжо не жарт. Я думаю, што, на жаль, мы будзем яшчэ шмат вяртацца да гэтай тэмы. На гэтым сёння ўсё. Гэта наш такі дадатковы выпуск. Да сустрэчы ў сераду. Калі ласка, беражыце сябе, падтрымлівайце і глядзіце наш падкаст. Вось. І я думаю, што разам пакрысе мы ўсё ж такі можам даводзіць самі, што мігранты гэта ніякае не зло. Вось. Але зразумела, што тут павінна быць і воля палітыкаў таксама. І сябры, калі ласка, не забывайцеся падтрымліваць нас донатамі праз Баймі-кофі ці Patreon. Вы сапраўды не ўяўляеце сабе, наколькі гэта важна для нас, бо наш падкаст існуе перадусім дзякуючы вашай падтрымцы. І да сустрэчы праз некалькі дзён.